Я дасылаю вам вітанне ад нашай неўтаймаванай каманды. З гэтага моманту кожны можа стаць сведкам фальклорнага падарожжа па краіне. Шукаем і занатоўваем ацалелыя культурныя здабыткі. Так што час распачаць рух наперад у мінулае Шумілінскага раёна. Праехалі амаль 300 кіламетраў і прыпыняемся ў месцы, дзе нас чакаюць. Вёска са смачным назовам Каравайніца. З чаго ўсё пачыналася і якім быў працяг? Давайте дазнавацца разам. По полной бутылке горелки неси, по полной бутылке горелки неси. А добра ж нам добра за столом сядеть, а добра ж нам добра за столом сядеть. Ай, добра ж нам добра за столом сядеть, ай, добра ж нам добра за столом сядеть. Уладзімір Караткевіч казаў: «Кожную кнігу трэба пісаць так, нібы яна лепшая і апошняя ў тваім жыцці». Здаецца мне, што з песнямі тое ж самае. Як гэта робіцца, сёння не толькі паслухаем, але і ўбачым. Слава, вітаю цябе, шаноўны, ў нашай студыі. Рады чуць. Вітаю таксама. Вельмі прыемна, што да нас завітаў майстар з вялікай літары, і здаецца мне, што сённяшняя наша праца будзе лёгкая і вясёлая. Песня ў нас застольная, таму гэта здаецца мне, што гэта тое, што патрэбна, у чым ты майстар вялікі, так ці не? Ну, сапраўды, словы і песня, мелодыі цудоўныя. Добра. Ну, тады пачнем. Што ж, а цяпер, мяркую, самы час сустрэцца ў камфортных умовах сталічнай студыі, каб згадаць цёплую атмасферу, што панавала ў Каравайніцы на Шуміліншчыне, і, натуральна, надаць другое жыццё адной з запісаных там песень. Апошняя місія станецца выканальнай дзякуючы кампазітару Сяргею Сухамліну і спеваку Вячаславу Статкевічу. Вячаслаў Статкевіч — саліст, мастацкі кіраўнік беларускага дзяржаўнага ансамбля народнай музыкі «Свята» Белдзяржфілармоніі. Супрацоўнічаў з калектывамі «Сваякі», «Гармонія», «Квецень», «Вячоркі», «Мінскі гармонік», «Неруш», «Гуляй, душа», ансамблем песні і танцаў Узброеных сіл Рэспублікі Беларусь. З'яўляўся вядучым тэлепраграмы «Спявай, душа», акцёрам рэспубліканскага тэатра юнага гледача, вядучым майстрам сцэны беларускага паэтычнага тэатра аднаго акцёра «Зніч», аўтар музыкі і тэкстаў. Сёння быў на полі, жыта ўжо добрае. Трэба кожны каласок захаваць. Раней пачнём, раней скончым. Але трэба суседзяў запрасіць на талаку. Давай сходзім да суседкі Мар'і, Ганны і кумы Тацяны. А вось-вось, і яшчэ сясцёр сваіх пазаві. Цётка Мар'я, прыйдзіце да нас да талакі. Добра, Васілёк, зараз во, апрануся і прыйду. Цётка Ларыса, Што, Васечка, ты хочаш? прыйдзіце да нас да талакі, дапамажыце жыта жаць. Трэба дапамагчы, прыйду, Васечка. Талака, талака, талачылася. Талака, талака, талачылася. Носячы водицу замачылася. вёсцы Каравайніца Шумілінскага раёна. Чаму яна так называецца, здагадацца не цяжка. Справа ў тым, што менавіта тут жылі самыя слынныя гаспадыні, якія на дзіва смачна пеклі. Як якое свята, галоўнае вяселле, дык з наваколля з'язджаліся людзі, каб замовіць сабе прыгожы, а галоўнае, смачны каравай ці пірог. Так і замацавалася за паселішчам назва Каравайніца. Пойдем, девки, пойдем, девки, коля жито, коля жито. Пойдем, девки, коля жито, коля жито. Ці не бачим, кого жити, кого жити. Ці не бачим, кого жити, кого жити. Ці коні вороного, вороного. Ці коні вороного, вороного. Ці хлопчика молодого, молодого. Ці хлопчика молодого, молодого. Пойдем, девки, пойдем, коля жито, коля жито. Як вядзецца, час ад часу мы будзем рабіць крок з мінулага ў сапраўднасць. Дарэчы, маецца ў Каравайніцы такі звычай варажыць на ніве незамужнім дзяўчатам. Іх садзілі на бараду, а пасля ўзіраліся, калі па каласах поўзалі вялікія павукі ці жукі, то ў хуткім часе дзеўка ўдала выйдзе замуж, завядзе дзетак і жыць будзе заможна. Калі ж аніякіх істотаў не знаходзілася, што ж, дзеўчына мусіла пацярпець да наступнага года. Мы ж з вамі не будзем марнаваць часу, а адразу наведаемся ў студыю да кампазітара Сяргея Сухамліна і саліста ансамбля «Свята» Вячаслава Статкевіча. Ты добра ведаеш гэтую песню, спяваў, і у цябе есть яшчэ прапановы па радкам, па слупкам. А, яшчэ адзін куплет ёсць. Як наша радзіна парадкі вядзе. Твой, хто там, кум ці сват піша? Не, гэта я сам рабіў, гэта я сам пісаў. Гэта я сам дапісаў. Мяне адзінае, што цесць кажа: «Што ты тут мяняеш?» Як напісаў народ, хай так і будзе. Тое, што дабавіўся адзін куплет, можа, яно і добра, але яшчэ нарадзіўся адзін. А як наша радзіна парадкі вядзе, па поўнай чарцы гарэлачку п'е. Ну, гэта, відаць, лішняе будзе ўжо. Спачатку яшчэ разок, калі ласка. У нас сёння зажон, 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 зажон. Пойдем ж, яєчки, скажите, зажжем. Скажите, Ну а мы па-ранейшаму ў вёсцы Каравайніца Шумілінскага раёна. Працягваем наш гістарычны экскурс. Ну а паколькі вёска знаходзіцца літаральна ў межах раённага цэнтра, то варта згадаць легенду пра Шуміліна. Так, падчас вайны 1812 года, калі рускія войскі ўцякалі ад французскіх, нехта з царскіх генералаў слушна заўважыў: «Далей адыходзіць нельга, бо нас дагоняць і пераб'юць». Тады і вырашылі стварыць своеасаблівы кацёл і туды завабіць непрыяцеля. Так і было зроблена. Стары генерал у баі быў цяжка паранены, расплюшчыў вочы і прашаптаў: «Ну як?» «Перамога, ваша светласць», — адказаў артылерыст. «Жывы, а я вось, але нічога, гэтае шумлівае месца надоўга запомніцца». З таго часу пачалі ў народзе гаварыць: «Шумела месца гэта калісьці ў баі з французамі». Пасля таго бою лес назвалі Шумным борам, а паселішча, якое з'явілася там, Шумным сялом. Адтуль пазней і пайшла назва Шуміліна. Стаяў казёл на гары, дзіваваўся барадзе, дзіва, дзіва. Чыя гэта барада, уся мёдам уліта, дзіва, дзіва. Васечкіна барада, уся мёдам уліта, дзіва, дзіва. Уся мёдам уліта, чорным шоўкам павіта, дзіва, дзіва. Спасибо, Господи, за гэта. Нарадзі нам на лета лепшае за гэта. Конечно. Бараду поставили, упрыгожили, жанчынкі. Давайте почастуемся, что там нам Бог послал и сама господынька. Давайте, давайте. Пакрыла ніўку на добрую спажыўку. Парадзі, Божа, наша збожжа. Крыта, крыта, поўна жыта, крыта, крыта, поўна жыта, крыта, крыта, поўна жыта. Стаўлю сноп на 100 коп, на 1000 мерак. Радзі, Божа, жыта на другое лето, лепшае за гэта. Лепшае. Поўныя гумны стагамі. Поўныя клеці карабамі. Поўныя печы пірагамі. Ага. А у нас сегодня зажиночки. Принесе господар горелочку. Бабоньки, дай сыр на тарелочку. Ой, а вон и он нарисовался. Поглядите, иди. Проходь, дороженький. Дякуй господару Богу. Дякуй житу ядраному. Дякуй хозяину полявому. День добрый, жнеечки молодые, сярпы золотые. Добрый день. Дякую вам за дапамогу. Прыміце ад нас пачастункі. Прымі, гаспадарок, снапок. Пастаў яго ў святы куток. Поставили святое Богородицы. Не скупы наш господа. Мы зноўку транспартуемся з Каравайніцы ў Мінск. Зрэшты, работы ў полі вельмі цяжкія, таму, мяркую, жнеек частавалі як мае быць. У нашай студыі гуказапісу вонкава лёгка, без напругі працуюць над новым абліччам старажытнай песні Сяргей Сухамлін і Вячаслаў Статкевіч. Да іх і завітаем, пасля чаго вернемся ў вёску. Па поўнай вязанцы каўбаску нясуць, па поўнай вязанцы каўбаску нясуць. Давай зараз зробім паўтор. Вельмі цікавая песня. І, відаць, такая сапраўдная застольная і вельмі цікавая то слово, якая рыфма нават унутраная тут ёсць. Это, прыгожа. І тое, што она едь заканчивается, конечно, вот это дыялектик, ён такое вот смачнае робіць, як кажуць, такі вось, сказаў бы словам, цымус. Ішла талака чистого. вам, даражэнькія. Адны мы б да самага Пакрава жыта жалі, а разам хутка справіліся. Добра рабіць. Прынеслі табе вянок з шырокага поля, з ядранога жыта. Прымі, гаспадарок. Гаспадар свайго гаспадарства не страціць, за вянок заплаціць. Ой, заплаціць. Вот чырвоныя боты для нашай ахвоты. Жыту на ўраджай, а гаспадару на здароўе. Гаспадару вянок, а нам віна з банок. Нагадаю, што гэтым разам мы гасцюем у вёсцы Каравайніца Шумілінскага раёна. Працягваем паглыбляцца ў гісторыю. Маецца ў гэтых мясцінах легенда пра вялікі ці чортаў камень. Чортавым назвалі яго, бо побач з валуном падарожнікі страчвалі адчуванне часу і прасторы. Мясцовыя жыхары расказвалі, што асобныя з іх гублялі над сабой кантроль і нават бачылі мора. Паводле падання, ведзьмі збіраліся тут на шабас. А яшчэ камень можа сагрэць чалавека ў самыя лютыя маразы. А некаторыя жанчыны адмыслова залязалі на яго, каб нарэшце, як ні дзіўна, зацяжарыць. Мы думали, солнце усходит, мы думали, солнце усходит. А наша хозяйка выходит, а наша хозяйка выходит. Мы думали, солнце играет, мы думали, солнце играет. Аж наша хозяйка нас вітает, аж наша хозяйка нас вітает. Яна у нас работу пытает, яна у нас работу пытает. А ці ўсё мы житочка пожали, а ці ўсё мы житочка пожали. Ці ўсё у снапочки повязали, ці ўсё у снапочки повязали. А вы не пытаецца, ці жывы, ці здаровы, ці крэпкі, ці вясёлы. А пытаюцца, ці ўсё мы жытачка пажалі, ці многа мы ім снапочку навязалі. А за что же наша доля такая? За что наша доля такая? Что наша хозяйка скупая, что наша хозяйка скупая? А под полом бутылку ховала, под полом бутылку ховала, а милому бочками моргала, а милому бочками моргала. Ховай, милый, чарки, бутылки, ховай, милый, чарки, бутылки. Попьет толочанки горелку, попьет толочанки горелку. Не покинуть нам на похмелку, не покинуть нам на похмелку. Милые мои талачаначкі, праходзьце, калі ласка, сядайце радком, ды частуйцеся мятком, мятком саладзенькім, ды віном залаценькім. Дзякуй, дзякуй, дзякуй. А у нашага пана да жэначкі раношанькі любі, да жэначкі рано. Аж неечкі з поля, як котачкі з мору. Шанькі любі, як котачкі з мору. Нясуть яны, нясуть ядраное жито. Шанькі люлі, ядраное жито. Ядраное жито у вянках повито. Шанькі люлі, А добра ж нам добра, за столом сядзець, а я добра ж нам добра, ды песенькі петь. Скажу шчыра, Сярожка, ты патрапіў на 150%, таму што атрымалася так, што спачатку вось мелодыю, калі я слухаў арыгінал калектыў, цудоўны калектыў, а потым слухаю, як пачуў вось аранжыроўку і скажу, што настолькі Эта песня уядаецца ў галаву, што просто сам хочацца танчыць. Я нават развучыў нават рух, магу паказаць, калі хочаш. Калі ласка. А я да варажанага добра за столом сядзець, а я да варажанага добра за столом сядзець. Цудоўна, вялікі дзякуй, вялікі дзякуй. Нават хочацца танчыць па тваю аранжыроўку. Вялікі дзякуй таксама табе, бо гэта вось было цудоўна, сапраўды. Вось так мы з вами разам завіталі на жніво ў Каравайніцу, дзе нас сустракалі гасцінныя гаспадыні з Гульбічаў, што і працаваць, і гуляць майстрыцы. Цяпер варта ацаніць плён супольнай творчасці кампазітара Сяргея Сухамліна і спевака Вячаслава Статкевіча. Слухаем «А добра ж нам добра» і сустракаемся роўна праз тыдзень. Накіруемся ў Сенькава Верхнядзвінскага раёна, дзе мы таксама намагаліся выйсці на ніву, аднак у надвор'е былі іншыя планы. Якія, вось і даведаецеся. Ну і натуральна, усе цікаўныя могуць убачыць і паслухаць песні і абрады ў першасным выглядзе на нашым YouTube-канале вось па гэтым адрасе. Чакаю. А добра ж нам добра за столом сядзець, а добра ж нам добра за столом сядзець. А як наш хазяін парадкі вядзе, а як наш хазяін парадкі вядзе, па полнай бутэльцы гарэлку нясець, па полнай бутэльцы гарэлку нясець, па полнай бутэльцы гарэлку нясець, па полнай бутэльцы гарэлку нясець. А добра ж нам добра за столом сядзець, а добра ж нам добра ты песенькі петь, як наша хазяйка парадкі вядзець, як наша хазяйка парадкі вядзець, па полнай талерцы сыру падаець, па полнай талерцы сыру падаець, па полнай талерцы сыру падаець, па полнай талерцы сыру падаець. А добра ж нам добра за столом сядзець, а добра ж нам добра за столом сядзець, як наши суседзі парадкі вядуць, як наши суседзі парадкі вядуць, па полнай вязанцы каўбаску нясуць, па полнай вязанцы каўбаску нясуць, па полнай вязанцы каўбаску нясуць, па полнай вязанцы каўбаску нясуць. А добра ж нам добра за столом сядзець, а добра ж нам добра ды песенькі петь, у бутыльцы хазяйка.